Кніга выхаду, раздзел 18. Калі Етра, цесць Маісея, святар Мадыянскі, пачуў пра ўсё, што Бог учыніў для Маісея і для Ізраіля, народа свайго, і што Господ вывеў Ізраіль з Егіпта, ён узяў Сефару, жонку Маісея, якую той раней вярнуў, і двух сыноў яго, з якіх адзін зваўся Герсам, бо сказаў бацька: «Я быў чужынцам у зямлі чужой», а другі зваўся Эліязар, бо казаў: «Бог бацькі майго, успаможца мой, і ўратаваў мяне ад меча фараонавага». І прыйшоў Етра, цесць Маісеяў, і сыны яго, і жонка яго да Маісея ў пустыню, дзе стаяў ён лагерам каля гары Божай. І паведаміў Маісей, гаворачы: «Я, цесць твой Етра, прыходжу да цябе, і жонка твая, і два сыны твае разам з ёю». І выйшаў Маісей насустрач цесцю свайму, і пакланяўся, і пацалаваў яго, і прывіталіся яны словамі мірнымі, і ўвайшлі ў палатку. І Маісей расказаў цесцю свайму усё, што зрабіў Господ фараону і егіпцянам дзеля Ізраіля, і пра ўсякія цяжкасці, што здарыліся з імі ў дарозе, і як вызваліў іх Господ. І ўзвесяліўся Етра з дабрадзействаў, якія учыніў Господ Ізраілю, і з таго, што вырваў яго з рук егіпцян. І сказаў ён: «Дабраславённы Господ, які вывеў вас з рук егіпцян ды з рукі фараона. Цяпер я пераканаўся, што Господ магутнейшы за ўсіх багоў, таму што вырваў народ з рук егіпцян, якія пагарджалі ім». Дык Етра, цесць Маісея, склаў Богу целаспаленні і ахвяры, і Аарон і ўсе старэйшыны Ізраіля прыйшлі, каб есці хлеб з ім у прысутнасці Бога. А на другі дзень сеў Маісей, каб судзіць народ, які стаяў перад Маісеем зранку аж да вечара. Калі цесць яго ўбачыў гэта, а менавіта ўсё, што ён рабіў у народзе, сказаў: «Што гэта такое, чым ты займаешся ў народзе? Чаму ты адзін сядзіш, а ўвесь народ стаіць перад табой зранку аж да вечара?» І Маісей адказаў яму: «Народ прыйшоў да мяне, пытаючыся пра рашэнне Божае. А калі паміж імі ўзнікае якая-небудзь спрэчка, прыходзяць да мяне, каб я судзіў паміж імі і каб я аб'яўляў прыказанне Божае і яго законы». І сказаў ён: «Недобрую справу ты выконваеш, знясілішся і ты, і народ гэты, які з табой. Панад сіламі тваімі гэты занятак, адзін не зможаш яго адолець. Але паслухай словы мае і парады, і будзе Бог з табою. Ты будзь у народзе дзеля таго, што тычыцца Бога, каб выяўляць Богу яго справы, і каб аб'яўляць народу пастановы і законы і шлях, па якіх яны павінны ісці, і справу, якую яны павінны рабіць. Але з усяго народа абяры сабе людзей мудрых і богабаязных, у якіх ёсць праўда і якія ненавідзяць хцівасць, і прызнач з іх тысячаначальнікаў і сотнікаў і кіраўнікоў над 50 чалавекамі і кіраўнікоў над 10 чалавекамі, каб яны судзілі людзей у кожны час. Важнейшыя справы хай табе прадстаўляюць, а справы малаважныя хай толькі самі вырашаюць. Табе будзе лягчэй, калі цяжар будзе раздзелены з іншымі. Калі тое зробіш, выканаеш наказ Божы і пастановы яго зможаш падтрымаць, і ўвесь гэты народ вернецца ў мясціны свае ў згодзе». Выслухаўшы гэта, Маісей зрабіў усё, што ён яму параіў. І выбраўшы з усяго Ізраіля людзей здольных, ён зрабіў іх князямі народа, тысячаначальнікамі і сотнікамі, і кіраўнікамі над 50 і кіраўнікамі над 10, каб яны судзілі народ у кожны час. А калі што важнейшае было, звярталіся да яго, лягчэйшыя ж справы самі судзілі. І адправіў Маісей цесця свайго, і ён вярнуўся назад у сваю зямлю.